Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем, нягледзячы на вось нечаканую затрымку, абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Сёння працягнем наш стрым абмеркаваннем таго, што адбываецца ў Беларусі, найперш за ўсё з кандыдатам філасофскіх навук, на жаль, былым цяпер ужо дацэнтам кафедры філасофіі і культуры БДУ Паўлам Баркоўскім. Добрый день, спадар Павел. Добрый день. Спадар Павел, вы написали днями вельмі такі, ну, скажем так, цікавы, але неадназначны допіс на сваёй старонцы ў Фейсбуку пра тое, што мы зараз знаходзімся, беларускае грамадства, беларусы у стане войны. Ведаеце, гэта ў прынцыпе такая любімая апошнім часам тэза дзяржаўнай прапаганды, што вось мы тут на вайне, мы змагаемся з гэтымі тэрарыстамі, экстрэмістамі, з тымі, хто тут і з унутраным і знешнім ворагам, але наколькі ўсё ж такі з чалавечага, з філасофскага, з грамадзянскага пункту гледжання гэта сапраўды так, вось стан вайны? Ну, я як філосаф, напэўна, пачну з таго, што сёння само паняцце вайны вельмі змяняецца. Я могу привести пару невялікіх цытат з сучасных тэарэтыкаў вайны. Па-першае, ізраільскага аўтара Марціна Банкервільда, які піша, што сучасная вайна є спецыфіка ў чым. Вайна будзе куды мацней закранаць большасць грамадзянскага насельніцтва, ажно да таго, што гэтае паняцце знікне альбо зменіць свой сэнс. Вайна закране людзей усіх узростаў і абодвух полаў. Уздзеянне на іх будзе ажыццяўляцца не выпадкова і не ананімна з вялікай адлегласці, як у выпадку стратэгічных бамбардзіровак, яны стануцца непасрэднымі удзельнікамі, мэтамі і ахвярамі. Гэта адзін з буйных сучасных даследчыкаў тэмы вайны. Другая вядомая амерыканская даследчыца тэмы вайны Мэри Калдар як вызначае новую вайну, праз якія прыкметы? 4. Першае. У яе змаганні удзельнічаюць як дзяржаўныя, гэтак і недзяржаўныя агенты. Па-другое, яна вядзецца не ў ідэалагічных мэтах, але праз усталяванне новай палітыкі ідэнтычнасці, як змагання за пэўныя сімвалы. Трэцяе. Не фізічны, але хутчэй палітычны і псіхалагічны кантроль над насельніцтвам праз атмасферу страху і тэрору. Чацвёртае. Фінансуецца не толькі за дзяржаўны кошт, але праз унёскі трэціх асоб і структур, зацікаўленых у працягу канфлікта. Вось такія войны называюць новымі, постмадэрнісцкімі, гібриднымі, пірацкімі і гэтак далей. Таму нам трэба адвыкаць ад такого значення вайны, якое мы звыкліся бачыць з прапаганды савецкіх часоў. Хаця сёння якраз азначэнне вялікая айчынная вайна набывае зусім іншае адценне сэнсу. Атрымліваецца, што гэтыя, можа быць, такія патасныя словы, як з аднаго, дарэчы, так і з другога боку, што мы ж зараз на вайне, таму дзейнічаць трэба адпаведна. Яны ўсё ж такі маюць пад сабой, ну тут не патас, это рэчаіснасць. Ну, насамрэч так, бо трэба разумець, што сёння мы знаходзімся ў сітуацыі, калі канфлікты адбываюцца, але адбываюцца, мовіць, з малой крывёй. Яны збольшага ўздзейнічаюць на псіхалогію, на дух людзей, чым на іх, можа, фізічныя целы. І таму відавочна, што гэта можа быць ужо не толькі змаганне паміж дзяржавамі, гэта можа быць і змаганне ў межах адной нацыі, адной краіны, што мы бачым зараз у Беларусі. У нас ёсць пэўны, як мне падаецца, пэўны ўжо грамадскі раскол паміж уладай яе прыхільнікамі, не будзем зараз спрачацца, колькі там адсоткаў дзе,
але ёсць такая група насельніцтва і ёсць група, якую можна акрэсліць паняццем прыхільнікі перамен, якая выступае з іншага боку. І вось відавочна паміж імі існуе змаганне, і гэтае змаганне ўжо даўно выйшла за канвенцыйныя межы палітычнага супрацьстаяння. Чакайце, ўсё ж таки тут ёсць два моманта. Вось гэта змаганне паміж двума групамі, вы кажаце. Але ў мяне такое адчуванне, што не змаганне, вот, ну, ведаеце, як все ж таки сталі бойцы адзін насупраць аднога, ці там армія там супраць арміі, вось змаганне, а тут ідзе вынішчэнне. То есть адзін бок вынішчае другі бок, пра якое змаганне ідзе размова, і пра і другі момант. Але ёсць вялікая частка людзей, калі не большасць, якія ні на тым, ні на гэтым баку. Вот іх роля ва ўсёй гэтай сітуацыі. Ну, вось падобная сітуацыя якраз трапна апісваецца тымі, хто называе сучасную сітуацыю рэжымам акупацыі. То бок, калі сапраўды дзеянні аднаго боку, яны нашмат па інтэнсіўнасці гвалту пераўзыходзяць дзеянні іншага боку. Іншы бок я звычайна сабе зараз выяўляю нейкіх партызанскіх змаганнях з гэтым рэжымам. Ён выяўляе сабе праз мірны пратэст і такі хрысціянска-самаахвярны спосаб змагання за праўду, што ёсць, то ёсць. Але для большасці насельніцтва гэта азначае, тым не менш, штодзённы выбар. Выбар таго, на чый бок становіцца, чый бок падтрымліваць, свядома ці несвядома, чый ініцыятывы так ці інакш талераваць, з кім разам штосьці рабіць. І вось гэты выбар для многіх людзей сапраўды вельмі няпросты. Вы написали, вот, в принципе, за любы сказ у гэтым вашым допісе, про які я кажу, можна зачапіцца, але вось калі з самага спачатку вы кажаце, вот калі мы все ж таки разважаем про гэта супрацьстаянне ці там, скажем, вынішчэнне аднаго боку другім, і вы пішаце, у такія моманты, калі доўжыцца арт-абстрэл найбольш, прыходзіць у галаву падступная думка, што гэтую вайну не выйграць, што вораг мацнейшы за нас, што нас вельмі мала і мы расцярушаныя. Ну, сапраўды так. І што ў такой сітуацыі рабіць? Вот звычайная сітуацыя і думкі падчас вайны. Ну так, тое, што зараз робіцца з боку ўлады, гэта сапраўды вельмі моцны напад на грамадзянскую супольнасць, на журналісцкую супольнасць, на ўсё тое, што звычайна намі пазнаецца як прыкметы звычайнага штодзённага жыцця. І ва ўсей гэтай атмасферы тэрору сапраўды закрадаецца думка, што ўсё прайграна і нішто нас ужо не можа ўратаваць. Але насамрэч падчас такога абстрэлу гэтая думка хутчэй часовая паніка. Бо трэба разумець, што такі рэжым рэпрэсій, такі рэжым тэрору, ён вельмі затратны, што для грамадства, што і для дзяржавы таксама. І дзяржава таксама не можа гэта рабіць вечна. І таму тут пытанне такое, што застаецца чалавеку, звычайнаму чалавеку ў гэтым асяроддзі. Для яго гэта сітуацыя, калі трэба стаяць на сваім месцы, не быць разгубленым, трымацца свайго сумлення і рабіць тое, што ён лічыць патрэбным і годным у гэтых абставінах. І чакаць таго, калі сітуацыя зменіцца, калі можна будзе рабіць нейкія іншыя крокі. Вось моя пазіцыя. Бо, канешне, можна казаць, што ўсё прапала, быць здэмаралізаваным, але, даруйце мне, не дае спакою тое, што сітуацыя настолькі змянілася ў параўнанні з пачаткам 2020 году, што сёння ніякае вяртанне на папярэднія пазіцыі проста немагчыма. Але ось ёсць такія словы, ведаеце, яны яшчэ відаць з такіх сапраўдных, з часоў сапраўдных войнаў, калі, ну мы ж на вайне, а на вайне дазволена ўсё. Дзеля таго, каб была перамога, дзеля таго, каб вот
там у дачыненні да ворага, ён же ж вораг. Ды і ўвогуле вайна ўсё спіша. Як у такой сітуацыі, вот да гэтай вайны, пра якую вы зараз кажаце, гэтыя словы, наколькі яны могуць быць прымененыя? Ну, па-першае, такая пазіцыя, калі яна існавала, то яна апісвае сітуацыю хутчэй да паловы 20-го стагоддзя. Бо ўжо нават пасля другой сусветнай вайны чалавецтва прыйшло да высновы, што нельга весці вайну якімі заўгодна сродкамі. Пра гэта сведчылі прысуды Нюрнбергскага трыбуналу. У найноўшай гісторыі мы гэта бачылі, напрыклад, як міжнародныя расследаванні югаслаўскай вайны, калі злачынцы з усіх бакоў збольшага былі прыцягнутыя да адказнасці за, напрыклад, выпадкі геноциду супраць грамадзянскага насельніцтва ці іншыя злачынствы. Таму нельга сказаць, што сёння мы не разумеем, што ёсць вайна вайной, але ёсць і ваенныя злачынствы. І таму мы мусім у гэтай сітуацыі, па-першае, трапна фіксаваць все тое, што адбываецца як менавіта злачынства з супрацьлеглага боку. Са свайго ж боку мы якраз не павінны спісваць, што вайна все пакрые і што любыя нашы дзеянні патрэбныя для перамогі. Вось якраз не любыя. Калі мы змагаемся за штосьці добрае, годнае, праўдзівае, то і сродкі нашы павінны быць адпаведнымі мэтам. Толькі ў такім выпадку змаганне можа прынесці нам карысць. Гэта таксама такая моя пазіцыя. Ну так, але ведаеце, зараз калі чытаеш там каментары ў сацыяльных сетках, шмат пішуць пра тое, што ну што, вот дарылі вы там кветачкі, бегалі там з кветачкамі і дарылі іх сілавікам. І што? Вот хадзілі вы на мірныя пратэсты, там абутак здымалі, калі на лаву станавіліся. Ну вот і што? Вот і зараз скажуць, з чыстымі рукамі выйграць вайну немагчыма. А вы кажаце, што неабходна гэта зрабіць. Але ведаеце, рыцары у белых плашчах, яны таксама сказак пра нейкія там іншыя часы. Зараз сітуацыя іншая, усе разумеюць, што там палітыка, а тым больш вайна, якая б яна не была, у якім бы выглядзе, гэта ўсё ж такі справа нечыстая. Вось бачыце, сёння, напрыклад, уладзе патрэбна фабрыкаваць фейкі пра напады там на сваіх прапагандыстаў ці пра ўладных дэпутатаў, каб паказаць, што вось паглядзіце, нашы супраціўнікі нічым не лепшыя за нас, нават горшыя. Вось мы на баку добра, вось яны такія злыя і чорныя супрацьстаяць нам. Трэба сказаць, што у такім змаганні, калі пераходзіць мяжу з абодвух бакоў, сапраўды тады ўжо няма ні правых, ні вінаватых, і не будзе ў нас такой тады падтрымкі нават іх міжнароднай супольнасці, калі мы перайдзем усе рысы знутры сабе. Я хочу сказаць, што у гэтай сітуацыі, в сітуацыі такого военного змагання заўжды цяжка. Я уяўляю, як было цяжка нашим продкам, калі там вайна ішла 4 гады запар. Колькі ж у іх было нараканняў на тое, што, відаць, не так воююць, не тыя воююць, не тым воююць і гэтак далей. У нас прайшоў яшчэ не поўны год з тых часоў, як закруціліся ўсе гэтыя падзеі. У вайсковую ці военную фазу гэта ўвайшло яшчэ менш, мо паўгады як. І казаць, што за гэты час павінны былі адбыцца нейкія радыкальныя змены, ну гэта хіба наіўнасці, той цынізм, бо войны за адзін дзень не выйграюцца. І гэта рэвалюцыя можа перамагчы за дзень. А вось вайна можа доўжыцца і гадамі, і тут проста трэба захоўваць пэўны маральны дух, пэўны светапогляд, які уласцівы чалавеку, што знаходзіцца ў часе вайны. Не страчваць сабе, помніць пра свае ідэалы і прынцыпы і быць мобілізаваным, падрыхтаваным да таго, каб у змяніўшыхся абставінах рабіць нешта вартае.
І ўсё ж таки, калі мы ўсё ж таки задумываемся пра чысціню, пра там маральнасць і гэтак далей, вось глядзіце, той бок вядзе сваю вайну з дапамогай рэпрэсій, катаванняў, і лжэсведчанняў, прысудаў несправядлівых, ну і гэтак далей, плюс там інфармацыйная накачка і гэтак далей. Гэтаму боку, іншаму, супрацьлегламу, якія дзеянні яму прадпрымаць, як вот весці, якімі сродкамі, то есть як вам бачыцца, у чым праява іх супрацьстаяння, іх дзеянняў дакладней? Так, дзякуй. Я ўжо таксама неаднойчы пісаў, што так ужо атрымалася, што беларусы абралі сабе, так бы мовіць, хрысціянскі шлях змагання. В этом сэнсе, як калі ў нас апелююць, што у нас хрысціянскі сцяг, бел-чырвона-белы, так вось, можа быць, гэта неяк адбілася. Але з самога пачатку мы пайшлі якраз па прыкладзе тых ранніх хрысціянаў, мученікаў, якія, калі памятаеце, за часамі Рымскай імперыі падвяргаліся ўсіх тым жа рэчам, рэпрэсіям, знішчэнню, гвалту і гэтак далей. І здавалася, што гэта будзе бясконцым і ніколі хрысціянам не перамагчы вось гэты паганскі Рым. Тым не менш, гісторыя сведчыць нам, што, ну так, за вялікі перыяд, але перамагло ўсё ж такі хрысціянства. І ў Рыме зараз сядзіць папа, а не цэзар. І, канешне, для беларусаў вельмі цяжка, напэўна, трымацца вось гэтай негвалтоўнай мірнай стратэгіі змагання, але нават у гэтай сітуацыі можна рабіць тое, што чалавек лічыць для сабе прымальным. Можна, для каго гэта прымальна, рабіць вось тое самае партызанскае змаганне і паказваць сімвалы супраціву, сімвалы пратэсту, што грамадства не здалося і дасюль. Можна падтрымліваць салідарна тых, хто так ці інакш терпіць ад усіх гэтых пераследаў, рэпрэсаваным, зняволеным журналістам, студэнтам, всім, хто зараз падлягае пераследу. Можна падтрымліваць і іншыя ініцыятывы, якія так ці інакш прапануюць мабілізацыю грамадства і выканання задач у інфаполі ці, магчыма, ў нейкім непасрэдным змаганні. Таму, в прынцыпе, для кожнага чалавека тут можа знайсціся месца, каб знайсці сябе і падтрымліваць не толькі сабе, але і астатніх людзей. Я лічу, што тут галоўнае гэта пазбегнуць дэмаралізацыі, адчаю, меркавання таго, што ўсё прапала, трэба там, не ведаю, чакаць 2025 года ці яшчэ нейкіх іншых выпадкаў, каб пачаць все з чыстага аркушу. Гісторыя ў Беларусі змянілася, людзі змяніліся, істотна змяніліся. І казаць, што гэтая вайна ўжо праіграная, я б так не сказаў. Яна яшчэ толькі пачалася, яшчэ толькі доўжыцца. І зусім невідавочна, што хто ў ёй выйграе, грамадства ці дзяржава. Як у гэтай сітуацыі, што рабіць, там, што чытаць, каго слухаць, там, песні, там, малітвы ці яшчэ што, каб вось гэтага расчаравання, гэтай страты веры пазбавіцца, бо гледзячы на тое, што адбываецца вакол штодня, вельмі складана не упасці ў нейкую такую адчай. Ну так, сапраўды, гэта цяжкая задача для звычайнага чалавека. Тут трэба проста зразумець, што трэба псіхалагічна перастроіць свае мазгі. Што тыя рэчы, якія нам здаваліся непрымальнымі і немагчымымі у звычайныя часы, сёння яны якраз наша новая норма, новая ненармальнасць. І таму, калі ты бачыш нейкі новы фактор рэпрэсіі ці гвалту, ты не толькі каб зусім зачыняеш сваю адчувальнасць, але ставішся да гэтага як да вось такой нормы вайны, на вайне як на вайне сапраўды.
І таму трэба дзесьці больш высілкаў прыкладаць для інфармацыйнай гігіены, чытаць навіны не толькі дзеля того, каб лішні раз пераканацца, што рэпрэсіі працягваюцца, а каб шукаць там добрыя і цікавыя знакі змянення гэтай самай сітуацыі, каб чытаць добрую аналітыку, якая не толькі працуе над страхамі людзей, але і спрабуе паказаць, якія тэндэнцыі ёсць аб'ектыўна. Падтрымліваць незалежныя журналісцкія праекты, якія зараз, канешне, шмат пацярпелі і вымушаныя былі пераехаць у соцсеткі ці нейкія іншыя каналы сувязі. Все гэта трэба рабіць чалавеку і перадусім не даваць, скажем так, перамогі адчаю і кепскаму інфармацыйнаму полю. Заўсёды, акрамя гэтага, ёсць і пазітыўная павестка. Паглядзіце, як сапраўды за апошні год разгарнулася беларуская культура. Колькі івентаў ладзіцца онлайн і не толькі онлайн. Паглядзіце, якая у нас добрая дыяспара, колькі яны робяць цікавага і крэатыўнага. Гэта тое, што мы не маглі сабе ўявіць нават там год ці два таму, што ў нас гэта ўсё ёсць, што ў нас гэта можа быць. Таму нават калі на гэта паглядзець, то бачна, што ў нас ёсць яшчэ вельмі вялікі рэзерв росту, у нас ёсць вялікі рэзерв сілаў, і на гэтай крыніцы сілы нам трэба вытарацца. Я яшчэ працытую ваш допіс про тое, што няма куды саступаць ні аднаму, ні другому боку. Ім саступаць няма куды, бо наперадзе Нюрнберг, нам таксама няма куды, бо куды ты сыдзеш са сваёй зямлі і куды схаваеш сумленне, што штодня нагадвае пра палонных і забітых таварышаў. Тут была адна, выказаўся адзін эксперт, яго меркаванне, што зараз для беларусаў галоўнае захаваць сябе. Ну і паглядзіце, уся гісторыя беларусаў, яна ось менавіта гэта захаванне сябе, калі там вот мы тутэйшыя і гэтак далей, вот захаваць сябе ціхенечка. Так чаму ж нам няма куды саступаць? Зноўку вернемся ў тутэйшасць, зноўку вось, скажем, вот наша хата з краю, мы тут сапраўды тут не пры справах, перачакаем, маўляў, а там, глядзіш, гадоў праз 100 будзе яшчэ адзін шанец. Ну, заўсёды, конечно, можна карыстацца і такой логікай. Я ж кажу хутчэй па сваю пазіцыю, да, і па свой выбар. Нездарма я там пишу, што на вайне, як на вайне, кожны дзень выбары экзістэнцыяльныя. Ці ты герой, ці той ты здраднік. Таму кожны сам для себя выбірае, канешне, замірацца і перагортваць старонку, замірацца і чакаць, ці працягваць змагацца за праўду і за свабоду. Адзінае, што ў цяперашніх варунках, калі мы назіраем асабліва, ну, ось як учорашняя навіна пра вядомы артыкул Пуціна, мы назіраем узмацнення геапалітычнай рыторыкі, узмацнення нейкіх амбіцый пра змены тэрыторый і суверэнітэтаў, то ў гэтай сітуацыі можна дачакацца таго, што сапраўды цябе ў працэсе чакання выключыць з усімі тваімі амбіцыямі наогул з усіх раскладаў. І можна дачакацца таго, што сапраўды знікнуць можа і дзяржаўнасць, і нацыя, якая зараз не вельмі сказаць, каб моцна сябе адчувала, улічваючы сітуацыю з беларускай мовай, з падтрымкай нацыянальнай культуры і гэтак далей. Таму вось у дадзеных сітуацыях я б не сказаў, што можна вельмі удала скарыстацца гэтай стратэгіяй перачакаць, перасядзець і праз 100 гадоў зноў чакаць матч-рэванш. Не падаецца вам, што ўсё ж таки цяжэй за ўсё
у дадзеным выпадку ну стала нашай моладзі, тых вось людзі, тым подлеткам, ну не подлеткам, моладзі там 20, там ну вот 25 гадоў. Я прыгадаю справа студэнтаў, то есть моладзь мэтанакіравана альбо выціскаюць з краіны, бо хто захоча заставацца і далей будаваць тут нешта, калі можна спакойна з'ехаць і еўрапейскія універсітэты чакаюць цябе вось двумя руками за, альбо вот так вот вынішчаюць праз прысуды і вялікія тэрміны. Сапраўды, гэта вельмі вялікая праблема, і таксама мой душевны неспакой, што улада зараз б'е по самым важным сегменте грамадскага жыцця, по моладзі, по тым, што павінна ствараць нашу будучыню. І вось у гэтым сваім імкненні захаваць уладу ўсімі магчымымі сродкамі яна фактычна зараз ажыццяўляе палітыку донбасізацыі, калі неважна, з кім мы кантактуем, які у нас развіваюцца ці не развіваюцца бакі эканомікі ці грамадскага жыцця, галоўнае, што ўлада ў патрэбных людзей. І ў гэтым змаганні сапраўды моладзь часта галасуе нагамі, хто не хоча з'язджаць, тыя могуць рабіцца сапраўды ахвярамі рэпрэсій, прычым цалкам неабгрунтаваных рэпрэсій, як нам паказвае тая самая студэнцкая справа, шытая белымі ніткамі. І гэта сапраўды вялікі замах на нашу будучыню. Калі беларусы дазволяць, каб іх моладзь шукала шчасця ў іншых краінах, замест таго, каб рабіць все магчымае для сваёй Беларусі, гэта будзе удар, і гэта той сук, які зараз робіць улада сама пад сабе. Відавочна, она пра гэта не думае, яе больш цікавяць сіюмінутныя мэты, але стратэгічна гэта вельмі вялікі клопат і вельмі вялікая шкода. Ну, яшчэ одно, можа быть, такое маральна-этычнае, псіхалагічнае, дзесьці нават пытанне. Калі узгадаць апошнюю такую вайну, якая была на нашай зямлі, другую сусветную, то яна нанесла вялікі такі вельмі удар маральны, псіхалагічны па ўсіх беларусах. Да гэтага часу беларусы, абы не было вайны, гэта такая мантра, якая гучала заўсёды, і сапраўды такая вось вельмі вялікая траўма ва ўсёй нацыі. Калі мы кажам зараз пра вось гэтую вайну, якая ідзе цяпер, па вашых словах, у гарадах і вёсках, на вуліцах, на зямлі беларускай, хай яна не такая, ні з танкамі, ні з крывёй, ні з такімі відавочнымі акопамі, не з ППШ ці калашнікавымі ў руках, але чаго чакаць? Вот якой траўмы? Ці будзе траўма у нацыі па выніку гэтай вайны? Я думаю, наступствы будуць відавочна. Зараз мы знаходзімся на тым этапе, які насамрэч можна назваць этапам пэўнай фашызацыі дзяржаўнай ідэалогіі. Я, дарэчы, недавно на экспертным сайте «Наше мнение» размясціў артыкул, дзе ацэньваў, наколькі блізкая цяперашняя дзяржаўная рыторыка, ідэалогія да прыкмет фашызму. І тут, калі мы разумеем гэтую сітуацыю, зразумела, што для людзей, якія патрапілі ва ўсе гэтыя абставіны, гэта, па-першае, сітуацыя масавага тэрору, масавых рэпрэсій, сітуацыя тотальнага страху, што кожны чалавек, незалежна ад ступені яго віны, можа быць схоплены і зняволены ці нейкім чынам яшчэ пакутваць за свае там перакананні. Гэта сітуацыя страху, яна можа быць на доўгія гады. Потым гэта сітуацыя грамадскага разбэшчвання, калі частка грамадства прызвычайваецца да вось такога звычайнага фашызму,
яна прызвычайваецца до того, что гвалт — это норма, что законами можно грэбаваць, что, скажем так, с палітычнымі супраціўнікамі не трэба шукаць агульнай мовы. Вось гэта тое, з чым давялося сутыкнуцца немцам там, пасля 45-го году, калі цэлая вялікая праграма дэнацыфікацыі, яна па сутнасці працавала на тое, каб яны адчулі ступень калектыўнай віны, каб яны зразумелі, што па вялікім рахунку самі далі магчымасць усім гэтым злачынствам ажыццяўляцца. І для многіх беларусаў сапраўды патрэбіцца ў будучым нейкая псіхалагічная рэабілітацыя ў сувязі з тым, што яны перажылі. А для другой часткі давядзецца рабіць вось такую выхаваўчую працу, звязаную з тым, што нельга разбураць маральныя і прававыя арыенціры грамадства без вялікай шкоды для псіхалогіі і жыцця ўсяго насельніцтва. Ну что ж, будем спадзявацца, что знойдзем у сябе сілы не толькі не паддавацца адчаю, але і не забывацца пра годнасць і пра тое, што да, сапраўды, якая б там была, ці не была вайна, ці не вайна, ці проста супрацьстаянне, але годнасць — гэта тое, што нам застаецца. Дзякуй вялікім. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў Павел Баркоўскі, Зміцер Лукашук працаваў для вас у сумесным праекце Еўрарадыё і прамовы. Слухайце, глядзіце нас, беражыце сябе. Дзякуй.